Архівы пісьменнікаў – гэта яскравае сведчанне эпохі, так лічыць моя сённяшняя суразмоўца, дырэктар Дзяржаўнага архіва музея літаратуры і мастацтва Алена Макаранка. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Алена Александровна, ну вось, скажем, вы працуеце у такой цікавай установе. Гэта архівы пісьменнікаў, літаратараў і музыкантаў, і ўвогуле выдатных людзей, якія родныя, блізкія, і самі пісьменнікі здаюць гэта ў архіў. Але гэта не проста яны там ляжаць. Яны патрабуюць нейкага свайго далейшага руху, так? Так. Ведаеце, БДАМЛІМ, як мы яго называем, так? Беларускі дзяржаўны архіў, музей літаратуры і мастацтва, ўсё ж такі ў першую чаргу архіў, а пасля толькі музей. Мы гэтыя дакументы збіраем, і збіраюцца яны асабліва па фондам асабістага паходжання марудна. Калісьці вось так глядзіш і нават у часе вельмі доўга. І 10 гадоў можа збірацца фонд, і 20 гадоў можа збірацца фонд. Як вы адчуваеце пісьменніка, творца па яго архіве? Канешне, нейкія такія біяграфічныя дадзеныя, яны вядомыя амаль што для кожнага. А вось калі ты кладзеш туды перапіску, лісты да вядомых дзеячоў, ад самого фондаўтваральніка ці да яго, вось там самыя цікавыя рэчы. Гэта іх разуменне, гэта іх погляды на жыццё. Многія іх ведаюць як літаратараў, там, скажем, дзеячы, якія заслужаныя, народныя, і зусім не ведаюць, якія бронзавыя помнікі. О, так, так. І тут яны зусім у інакшым такім свеце былі. Сярод лістоў, вось тых, аб чым мы самі казалі, ёсць і такая лірычная перапіска са сваімі каханымі, жонкамі, не зусім жонкамі. І ведаеце, ты разумееш, што гэта, вельмі цікава, гэта жывы чалавек. Да, не забронзавелы, як вось вы сказалі. Скажыце, вы валодаеце сакрэтамі. Ёсць, так сказаць, такія рэчы, якія, можа быць, зараз родныя, ці сам пісьменнік забараняў публікаваць яшчэ, але вы это ўжо ведаеце. Разумееце, што? Мы-то ведаем. Чаму? Таму што мы павінны гэта апрацаваць і захаваць. Ёсць рэчы ўсё ж такі такія, мы, канешне, у чытальную залю і даследчыкам не выдаем, таму што у саміх заявах фондаўтваральнік піша: прашу закрыць там магчымасць чытаць вось мае там лісты, мае ўспаміны і так далей. І, напрыклад, либо з дазволу, або, скажем так, на пэўны тэрмін, там 10 гадоў, 5 гадоў, 25 гадоў, да, такія ёсць. Я знаю, што архівы, якія перадавалі сямейнікі Аркадзя Куляшова, у вас ёсць таксама. Канешне, ведаеце, фонд яго дастаткова велізарны. Ён утрымлівае ў сабе больш за 900 адзінак захавання. І таму, калі мы ладзілі выставу, а мы яе ладзілі, бо гэта быў юбілей нашага пісьменніка, удзельніка Вялікай Айчыннай вайны, у нас атрымалася такая дастаткова вялікая выстава. Мы хацелі якраз такі адлюстраваць яго дзейнасць усю, біяграфічную, падчас вайны, яго перакладчыцкую дзейнасць. І мне падаецца, што ў нас атрымалася, таму што добрыя былі вельмі водгукі. А вось што тычыцца доўга храніцца, і вось рана или позна, але ж яно ж будзе, да? Вось цікава, менавіта на базе вось гэтай выставы мы правялі цікавы такі занятак. Гэта было з вучнямі адной з нашых мінскіх школ. І ведаеце, якая тэма была? Застарэлыя словы.
І менавіта па творам Аркадія Кулішова гэта зрабілася. І я зразумела, што гэта вельмі добра працуе, не толькі для людзей, якія пра яго ўсё ведаюць, і вельмі важна для дзяцей, якія мы выхоўваем зараз. А што тычыцца самого мерапрыемства па Аркадію Кулішова, ведаеце, што было цікава. Вельмі добра, калі яшчэ ёсць нашчадкі, жывыя нашчадкі. Да нас прыйшоў Віталь Маслоўскі, гэта яго пляменнік, і прыйшоў яго унук Бербераў. І таму ўсё гэта так атрымалася вельмі жывенька, таму што гэта былі не толькі яго афіцыйныя нейкія дакументы, архіўныя дакументы, але гэта былі ўспаміны людзей, якія яго ведалі, якія з ім размаўлялі. Ну, гэта такі сімбіёз быў цудоўны. І якраз такі пляменнік перадаў нам перапіску. Перапіску такую цікавую, а вы ж ведаеце, колькі гіпотэз было пра Аркадія Кулішова, гэта і якраз пра яго музу, каханку, да, такую яго Абуджаная сэрцам Ой, дарагая. да, так. І ведаеце, яны перадалі нам перапіску якраз такі Анны Карыткіна, якая была гэтай музы, да маці Аркадія Кулішова. Вось які цудоўны дар мы якраз такі атрымалі на гэтым мерапрыемстве. Часам бывае так, што, ну, на жаль, так бывае, што некаторыя родныя і блізкія, ну, скажем, выкідваюць, можа быць, непатрэбныя на іх погляд паперы, тое, што звязана, можа быць, з жыццём творцы, можа быць, лічаць гэта неважным, гэта, ну, можа быць, не зусім удзячныя, скажем, такія нашчадкі. Каб была памяць, яе патрэбна захаваць. Вось усё семінутна, яно так праходзіць вельмі быстра, вельмі, ну, раз і няма. А вось калі ляжаць дакументы, гэта гаворыць аб тым, што ёсць магчымасць гэтую памяць абудзіць. Гэта тыя ж выставы, гэта вечары памяці, гэта, ну, усё, што звязана з дзейнасцю чалавека, з яго біяграфіяй, з яго творчай дзейнасцю. Калі мы не будзем гэта паказваць, аб гэтым ніхто не будзе памятаць. Ну, вы разумееце, кніга выйшла, і дзе яна знаходзіцца? Яна знаходзіцца ў бібліятэкі. Ну, кнігу мы можам пачытаць, а пра чалавека што мы будзем ведаць? А які ён быў на самой справе? З аднаго боку, ты, калі чытаеш успаміны іншых аўтараў аб гэтым чалавеку, яшчэ больш цікава адкрываюцца гэтыя людзі. Вось менавіта пра Аркадія Кулішова вельмі шмат пісаў Максім Танк у сваіх успамінах. Ведаеце, я не буду называць прозвішча, гэта будзе не зусім тактычна. Калі пісьменнік быў жывы, канешне, кожны фотаздымак, кожны дакумент гэта, ну, вот быццам ты ад сэрца іх адрываеш, да? Таму што кожны для сябе вельмі-вельмі, ну, блізкі, Ну, і да. шкада. Ну, як я аддам, да? Шкада. А вось пасля смерці атрымоўваецца так, што гэта нікому не патрэбнае. І добра, калі нашчадкі сумленна адносяцца і кажуць, мы тут робім рамонт, і мы ўжо ўсё вынеслі на сметнік. Калі вы не прыедзеце, гэта мы выкінем. І тут што робіць архівіст? Хутенька апранаюцца і пабеглі. І забіраем, таму што другіх магчымасцей не будзе. Ёсць нават фонды нашых вядомых дзеячаў дзяржаўных, якія, можна сказаць, былі выратаваныя з агню. Ну, гарэла дача, выкінулі в акно і такім чынам збераглі хаця бы пару звязак гэтых дакументаў. Таму, да, у нас такая не вельмі простая праца. Аляна Александровна, ну вось мы плавно перайшлі да нашай апытанкі, і вот такое вот апытанне. Скажыце, калі ласка, увогуле, мы ўжо сказалі, што такое архіў-музей, але вот для нашых слухачоў, для нашых чытачоў, для нашых гледачоў цікава, што яго месца, дзе ён знаходзіцца і як туды трапіць. І гэта таксама гістарычная такая каштоўнасць. Ну, ведаеце, гісторыя архіва-музея, яна спачатку была заўсёды звязана з нейкімі такімі царкоўнымі установамі, бо ў 60-м годзе, калі ён утварыўся, знаходзіўся ён таксама у незвычайным такім будынку. Гэта якраз будынак, які знаходзіўся каля Немігі, царквы Пятра і Паўла. Пасля, трошачку пазней, мы пераехалі якраз такі ў верхні горад, гэта зараз на вуліцы Кірыла і Мефодія 4. Скажыце, а чалавек, які знайшоў гэтыя, можа быць, на сметніку, яшчэ ў нейкім месцы знайшоў дакументы,
тобто пісьмо вялікага чалавека, там, ці нейкі аўтограф, ён мае магчымасць прынесці гэта да вас? Канешне. Беларускі дзяржаўны архіў літаратуры і мастацтва яшчэ робіць такую значную працу па вяртанню каштоўнасцей, так? Менавіта з-за мяжы. Вось я магу расказаць вось тая сітуацыя, якая адбылася з дакументамі Фларіана Неўважнага. Ён вельмі моцна сябраваў з Владзімірам Караткевічам. А чаму? Таму што яны разам вучыліся ў Кіеўскім літаратурным універсітэце. І ведаеце, менавіта ў гэтым фондзе аказаліся фотаздымкі Владзіміра Караткевіча якраз-такі ў студэнцкія гады. Такіх фотаздымкаў няма больш нідзе. Но калі звязваліся з родзічамі, гэта быў дзесьці 2006-2008 год, наколькі я памятаю, і нам дакументы не аддалі. Ну, зразумела, таму што яны для іх былі вельмі каштоўнымі. Пасля людзі з'ехалі ў Польшчу, кантакты згубіліся, полькі не пыталіся мы тэлефанаваць, па пошце звязвацца, ніякіх выхадаў і кантактаў не засталося. І ведаеце што, дзякуй таму, што яны нам перадалі цифравыя копіі гэтых дакументаў. І мы на сённяшні дзень зразумелі, што вось гэтыя фотаздымкі, яны, па-першае, не тыражыраваныя, іх нідзе не выкарыстоўвалі. А на наступны год у нас што? Юбілей якраз такі Владзіміра Караткевіча. І гэтыя фотаздымкі, гэта нешта такое будзе як адкрыццё. І, канешне, мы ўзялі цифравыя аблічбаваныя копіі на правах подліннікаў. Так, ну, ёсць такі тэрмін у нас у архівістаў, і мы іх можам ужо выкарыстоўваць як арыгінальныя дакументы. Таму што мы разумеем, што можа яны дзесьці там, дзесьці калісьці і ўсплывуць, ну, якім чынам невядома, так? Але ў нас ужо ёсць Владзімір Караткевіч, 19-гадовы, 20-гадовы, 21-гадовы, і гэта вельмі-вельмі каштоўна. Самае цікавае, Алеся Адамовіч, ну, такая знакавая фігура, да нас звярнулася бібліятэка Ніжняга Новгарада. А што цікава, яны прасілі, каб мы пра Алеся Адамовіча расказалі. І вось тут было самае цікавае. У нас працавала жанчына, яна была загадчыкам якраз такі аддзела навуковага апісання фондаў асабістага паходжання, Данекіна Валентина Егоровна, якая не проста, скажем, апрацоўвала гэтыя дакументы, а вельмі добра ведала Алеся Адамовіча, яго сям'ю. Яна з дачкою разам вучылася ў адной школе. І гэта так добра атрымалася, таму што гэта быў такі запіс-семінар. Я трохі расказала пра тое, што сабой уяўляе архіў музея літаратуры і мастацтва, што мы захоўваем, а яна ўжо непасрэдна расказвала пра Алеся Адамовіча, пра «Я з вогненнай вёскі», якую пісаліся, сумесны такой вельмі значны праект. І цікавасць ёсць. І я разумею, што гэта цікавасць, яна не супыніцца, іх будзе больш і больш. І ў архівах, скажем так, Расійскай Федэрацыі таксама шмат дакументаў нашых пісьменнікаў, якія там захоўваюцца. Летам да нас прыязджаў прадстаўнік Саюза пісьменнікаў Казахстана, Любоў Шашкова. Яна цікавілася дакументамі архіва музея. Канешне, яе цікавілі, хто гэта казахскія пісьменнікі і іх пераклады на беларускую мову. І ведаеце, калі мы зрабілі выяву гэтых дакументаў, атрымалася больш за 80 дакументаў, якія маглі бы зацікавіць, скажем так, Саюз пісьменнікаў Казахстана. Мы падпісалі дамову, і вось, думаю, напрыканцы года гэтага выйдзе такі зборнік, дзе прымаў удзел і таксама Карлюкевіч, Рагойша, яны пісалі свае туды артыкулы. Называецца ён на рускай мове «Параднённая вайною і цэліной». Вот туды якраз такі і выйдуць усе гэтыя нашы дакументы. А у вас такія цікавыя матэрыялы, такая цікавая работа. Вы гісторык па адукацыі, як вы прыйшлі да архіўнай працы? Так. Я любіла заўсёды гісторыю. Літаратура і мастацтва для мяне на сённяшні дзень гэта, канешне, нешта такое больш новае, таму што
Я больш за 20 гадоў прапрацавала ў Нацыянальным архіве Рэспублікі Беларусь. Вы ведаеце, там зусім іншы склад такіх дакументаў, яны такія больш дзяржаўныя, накіраваныя на палітыку, сацыяльна-эканамічнае развіццё. Гэта дакументы звязаныя вельмі такі значны пласт з Вялікай Айчыннай вайной. І я шмат з гэтымі дакументамі працавала, пісала артыкулы на гэтую тэму. І, канешне, калі я ў 23-м годзе прыйшла ў Беларускі дзяржаўны архіў музей літаратуры і мастацтва, я зразумела, што гэта вельмі цікава. Ну што ж, я спадзяюся, што так яно і будзе. І жадаю вам плёну і поспехаў. І нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй суразмоўцай была дырэктар Дзяржаўнага архіва музея літаратуры і мастацтва Алена Александровна Макаранка. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.